Дзеці, дзеці, бачыце, сонейка нізка, каляда блізка, хутка прыедзе на сівым кані, кажуць большыя дзецям перад калядамі. А дзе цяпер каляда? Пытаюцца тыя. От, совсем близко, за лесом. Дзеці скачуць з радасці, да пазіраюць праз замёрзлыя вокна, ці не едзе каляда. Матка завіхаецца, прыбірае хату перад святам. Яшчэ з самага ранку і чуць не да вечара пылае ў печы. Гэта гатуецца чуць не 12 патраў. Дзеці забылі нават, што есці хочуць, а ўсё распытоўваюць у большых і адно ў аднаго. Ці хутка прыедзе каляда? Чаму яна не едзе завідна? Чаму едзе на сівым кані? Які яна прывязе гасцінец? Пытанням няма канца. Добры вечар, святы вечар, усім людзям на ўвесь вечар. Радая вас вітаць на традыцыйным калядным вечары з народным ансамблем народнай песні «Гаманіна». Упершыню такі вечар адбыўся 2 гады таму, у студзені 2020 году, дзе былі запрошаныя калектывы, которые сваімі выступленнямі зрабілі сапраўднае свята. Сёлета мы вырашылі ізноў арганізаваць гэтую імпрэзу. Толькі ўжо ў іншым фармаце, на прасторах інтэрнэту. Але ж спадзяемся, што гэта імпрэза будзе не менш цікавай. Каляды — нашае даўнейшае свята, пра которое мы можам даведацца не толькі ад дзядоў і бацькоў, але і пра шматлікія беларускія калядныя песні, легенды і паданні, чароўныя казкі. Цікавосткі традыцыйнага ўяўлення беларусаў пра сусвет, пра дабро і зло, веру ў справядлівасць. Всё гэта утрымлівае нашая спадчына. А мы, ў сваю чаргу, паспрабуем сёння зазірнуць трошачкі пад вэлем таямніцы калядных сюжэтаў і стварыць атмасферу калядных святых вечароў. Шчодры вечар, добры вечар, добрым людзям на здароўе. Як поле, плужок плавить, а за тим плужком сам Бог ходить. І не святая воли поволи, та пречиста істин носить. Ой, знаю, знаю, господар дома сидить собі по конець стола, а на йому шуба люба, а ти шуби люби, калиточка, а ти калиці три зрожає, зароди Боже, жито, пшеницю, всяку пашницю, а нам єдинку, хоть паляницю. Добрый вечер вам, пришел козел к вам, Иисусом Христом, святым Рождеством. Я чистая мать, велела гулять, я пошел козел по всем городам, по всем сторонам. Старенькою, господенькою, господенька утка, завивайся, утка, зажги свечечку, пойди в клеточку. Кобу аж Пирожок, чтоб на лето колосок, а с того колоска ваша жита наросла. Ой, На реченце, дай на Дунаєчко, щодрий вечор, дай добрий вечор. Божая мати своя резовола, щодрий вечор, дай добрий вечор. Дай повесела, дай на яворочку, щодрий вечор, дай добрий вечор. Калісь яшчэ свет толькі зачынаўся, дык нічога нідзе не было, ні зямлі, ні неба, ні яснага сонейка, а так сабе было от пуста і цёмна, што хоць ты вока выкалі. Толькі напрыкрала Богу жыць у пацёмках. От ён і стварыў свет і ўсё, што на ём. Перш Бог зрабіў сабе неба, дзе было заўжды ясна, да так гожа, што не можна і сказаць. Там жыў сам Бог. Неба зроблена так, што яно мае сем сталак ці пёнтраў. Мы бачым толькі першае неба, да й тое закрыта ад нас вадою, а што там вышэй, ніхто не бачыў. Апрыч анёлаў і часам святых людзей, которым Бог раскрывае завесу ды паказвае само неба. Пані господині, Пане господару, весь Христос родився, весь світ возвеселився, і ми прийшли Бога славити, ваш двор розвеселити, вам і нам веселим бити, колядувати вам чи ні? Колядуйте! Звезда от востока ныне сияет. Мария Пречиста Бога рождает. Пеленами же повела его, я всех положила, яко младенца. Пеленами же повела. Бог сатварыў свет, та вялеў сонейку свяціць на добрых і на ліхіх. Сонейка не хацела свяціць на ліхіх і пачало жаліцца Богу, ну што цяжка заўжды свяціць. Тады Бог пакараў сонейка і вялеў яму свяціць толькі ўдзень, а ўночы, як гуляюць ліхія, не свяціць, а аддыхаць. Сонейка ніколі не злуе, яно заўжды ласкава пазірае та хукае на ўсіх, як матка на сваіх дзетак. Зорак столькі на небе, колькі на свеце людзей. Як родзіцца чалавек, та анёлы запаляць на небе зорачку, а як чалавек умірае, то яго зорка падае з неба, бо яе анёлы тушаць. Кажуць пра месяц, што ён муж сонца, а зорачкі — іхныя дзетачкі. Аднаго разу месяц закахаўся ў ранішнюю зорку Зарніцу. Затое Бог пакараў месяц і вялеў, каб ён кожныя 4 нядзелі перараджаўся. От затым ён адну нядзелю малады, другую расце аж да поўна, трэцюю поўны, а чацвёртую саўсім прападае. Таму месяц усё ходзіць у выперадкі з сонцам, але ніяк не можа яго дагнаць. Калі месяц састарае, Бог крышыць яго на зоры. Адзін кавалачак кладзе ў дзяжу на закваску, зоры ападаюць туды, і з іх пачынае рабіцца рошчына. Цеста падыходзіць і пераліваецца цераз край. Вось гэтак і нараджаецца месяц. Ближе, ближе, колядки, эй, колядки, колядки, эй, колядки. Запекут блины, оладки, эй, оладки, оладки, эй, оладки. Пошла свинья по ляду, ой, по ляду, по ляду, ой. Пасхі блізка, каўбаскі нізка. Святы вечар добрым людзям. У нашага хозяина умная жона Бог ему дал. Не завидуйте, панове братцы, дай спокій вам. Дай закопела, дай три корони Бог ему дал. Не завидуйте, панове братцы, дай спокій вам. Дай один город, дай с панами Бог ему дал. Не завидуйте, панове братцы, дай спокій вам. А другий город дай с мужиками Бог ему дал. Не завидуйте, панове братцы, дай спокій вам. А третій город дай з козаками Бог ему дал. Не завидуйте, панове братцы, дай спокій вам. А із панами собі судити Бог ему дал. Не завидуйте, панове братцы, дай спокій вам. А з мужиками діло робити Бог ему дал. Не завидуйте, панове братцы, дай спокій вам. А з козаками в войско ходити Бог ему дал. Не завидуйте, панове братцы, дай спокій вам. Да судзі Божа падаці, да року новага дачакаці, а нам, каляднічкам, калядаваці, а вам, добрым людзям, да загадваці. А за гэтым словам Бывайце здаровы! Як свет пачаўся, людзі не ведалі, як хату станавіць. Нарэшце паставілі якусь хату, зноў не ведалі, што зрабіць, каб відно было. Так адна жонка ўсё носіць рэшатам слонка і пускае ў хату, а мужик мяшком. Ажно ж ідзе чалавек. Хоць бедны, але такі разумнейшы ад іх. Падышоў, даў пахвалёнага і кажа: «Што гэта, людзі, вы тут робіце?» А яны пачалі бедаваць. От паставілі хату, да ніяк слонка не наносім, усё цёмна ды цёмна. Той чалавек і кажа: «Што вы мне дасцё, то я вам упушчу слонка ў хату». А яны яму кажуць: «Што хочаш, дамо». А не ведалі, што гэта быў сам Бог. Так ён ім і кажа: «Я нічога ад вас не хачу. Адно дайце слова. Кажон тыдзень прымеце жабрушчага чалавека, яго пакорміце і пазволіце пераначаваць». Яны згадзіліся на тое. Тады Бог ім вокна паўрэзваў, і відна стала ў хаце. А гэта ў нас слонка ходзіць кругом зямлі. То ўсходзіць, то заходзіць, а ўноччу аддыхае. А ў Ерусаліме яно заўжды свеціць, бо там жыў сам Хрыстос, Божы сын. Добрый вечер, пане господару, тебе лишь песню петь, всю свет веселить, в корысти, в радости, в добром здоровье. Пойца. Рождество Христово, ангел прилетел, он летел по небу, людям песню пел. Все люди, ликуйте, дойте, торжествуйте, есть Христово Рождество. Все люди, ликуйте, дойте, торжествуйте, есть Христово Рождество. есть Христово Рождество. Прости согрешение, дай нам обновление, есть Христово Рождество. Добрий вечір, щедрий вечір усім людям на весь вечір. А ці дома пан господар, а я бачу, що ён дома, що ён дома не гуляє, челядоньку наглядає, на їм шуба собольова пришаплена калитонька, а в калиці отой новой усім людям по золотому. Добрий вечір, щедрий вечір усім людям на весь вечір. А це дома пані твоя, я бачу, я дома не гуляє, пирожочки розчиняє. Добрий вечір, щедрий вечір усім людям на весь вечір. Добрий вечір! Ай, как коляда неделя здесь, а такой Люли, на неделя здесь, а так. А я молода Нагулялася, ай, люли, рано нагулялася. Мы коляд ждали, не соромали, ай, люли, рано не соромали. Як дождались, Нагулялися, ай, люли, рано нагулялися. Наши празднички Повалялися, ай, люли, рано повалялися. Наши поделики Повалялися, ай, люли, рано повалялися. А как коляда неделя здесь, Десята, ай, люли, рано неделя десята. Рабіў Бог зямлю, выгладзіў, выдзелаў, люба паглядзець. Гладзенькая, кругленькая, як шпакова яйка. Адляцеў троху воддаль, ды і дзівіцца сваёй працы, што так добра ўдалося. Тым часам чорт ужо быў, сядзеў за кустом і ад злосці тросся. Зайздрасць яго брала, што Бог гэтак добра зрабіў. Як толькі Бог схаваўся за небеснымі брамамі, а іх цэлых сем, чорт давай са злосці кіпцямі зямлю дзярці ды кідаць. Куды кіне — гара, куды са злосці плюне — балота. Зрабіў зямлю такой, як мы цяпер бачым. Сам зарыўся глыбока ў зямлю і зрабіў пад зямлёй сваё княства. Зямлю Бог перарабляць не захацеў, бо былі ўжо людзі, іх некуды было выгнаць падчас рамонту. Так і засталася да нашых часоў. Старыя кажуць, што зямля стаіць на чатырох кітох. Але гэта, мабыць, няпраўда. Бо дзе ж тым кітом утрымаць такую цежар ды махіну? Да на Дунаечку і да на бережечку, щедрий вечір. Там ластовочка й докупалася, щедрий вечір. Да к святому деньку прибиралася, щедрий вечір. Да к святому деньку, да к Василеньку, щедрий вечір. А к другому й да к Новому году, щедрий вечір. Добрый вечер тому, хто ў гэтым даму. Дазвольце заспяваць. Ой, там на море, там на синьому, щедрий вечір. Да й не кований, щодрий вечір, да й не кований. Моє возяки, да й не ладжани, щодрий вечір, да й не ладжани. Вони не зайдуть на синє море, щодрий вечір на синє море. Вони не знайдуть золотой порсень, щодрий вечір, золотой порсень. Ой, одозвався молод женішок, щодрий вечір, молод женішок. Моє коняки, да й подковані, щодрий вечір, да й подковані. Моє возяки, да й поладжани, щодрий вечір, да й поладжани. Вони зайдуть на синє море, щодрий вечір, на синє море. Вони знайдуть золотой порсень, щодрий вечір, золотой порсень. Добрый вечер, паненочка! Прошу адамкнуть океночко, прошу адамкнуть і поглядеть, чи той їде кого щеть. Ой, там за таном, да на горе синьом, святий вечір добрим людям. А да на море синьом, Човночок пливе, святий вечір добрим людям. Отем човночко, Де сидить Іванько, святий вечір добрим людям. на строжочки строжа, Да на море пущає, святий вечір добрим людям. Допливіться строжочки, Все на моей волечке, святий вечір добрим людям. А у моєї волечки, Вінки звивають, святий вечір добрим людям. Вінки звиваються, Дорого продають, святий вечір добрим людям. Мені ж молодому, Дає так дадуть, святий вечір добрим людям. А па гэтай казцы Жывіце у ласцы, а за гэтым словам бывайце здаровы! Зямля святая. Яна ўсё родзіць. Яна пестуе нас у маленству, яна нас корміць і поіць. А як прыйдзе час, захавае нашыя косці. Толькі птаства жыве ў вырыі, і то толькі зіму. А на лета ізноў ляціць да нас. Гэта так Бог пралажыў з зорак птушачую дарогу, па якой ляцяць яны туды і сюды. І даў, каб птушкі пелі, шчабяталі і радувалі нашае сэрца. Дятловицький центральний сільський дом культури сердечно віншує вас з Рождеством і колядними святами. Прийміть. Святочнае віншаванне ад нашых старажылаў Канапацкай Вольгі Дмітрыеўны, Канапацкай Марыі Іванаўны і Даніловіч Алены Сямёнаўны. Ну, поздравляю вас с колядами, с Христом. И счастья желаем вам всем, чтобы дуженькие были, веселенькие и счастливые. Ну, все, щоб все добре було. Через вишню в сад, да й до риженька, святий вечор. Ой, туди йшла Божая мати, святий вечор. Божая мати, сина шукачи, святий вечор. Да зустріла ж вона три коляднички, святий вечор. Ви коляднички, ви молодіє, святий вечор. Чи ви бачили сина моєго, святий вечор? Один каже, ми не бачили, святий вечор. Другий каже, ми чуть не чули, святий вечор. Третій каже, ми покаймося, святий вечор. Божій матері, дай признаймося, святий вечор. Твій синочок короля служить, святий вечор. Короля служить, дорого бере, святий вечор. Десь щомісяця рублі тисяча, святий вечор. Десь щосуботи нові є боти, святий вечор. Щонеділі кошуля біла, святий вечор. А що четверга, то нам пірога, святий вечор. Щоп'ятниці Боже коляда, святий вечор. Ходили родами, усе село, всі, ну, багато, то по всім селу, то там колядують, то там. Все, да по снігу качалися, да весело було. А зараз нельга вже, старі. Баба Лена, ходили у коляду? Ходили, були молодые, ходили, колядовали. Були. А що давали вам у коляду? Ну, сало, хто хліб, хто гроші, ну хто що мав. А горілку? Ні, Ну, тоді, може, і не давали, як були ми молоді. От. От як ми вже старими ходили, от уже тоді вино, горілку, Ох, ковбаси. еле на возі возли, правда? Ну да. Бачу, бачу, що дядько вдома, святий вечор. За столом сидить, три рюмки держить, святий вечор. Одна рюмочка, горілка п'янка, святий вечор. Друга рюмочка, вино зелено, святий вечор. Третя рюмочка, медок солодок, святий вечор. Горілка п'янка для пана дядька, святий вечор. Вино зелено для жони його, святий вечор. Медок солодок для його дяток, святий вечор. Да й за тим словом, бо дядько здоров, святий вечор. Бо дядько здоров, да й живи з Богом, святий вечор. Да сямейкою, з веселенькою, святий вечор. Да і з сусідьми, з добрими людьми, святий вечор. Да, не забывать Не традиции, забывать хай наши. Учатся, ходять і в коляду, і. Наши корни не забывать. Ков здоров'ячко. Ну и вам спасибо. Оставайтесь с Богом и вы. Да-да. Ці то полем, ці то лесам ішлі тры падарожнікі. Ішлі яны 3 дні і 3 начы, да яшчэ паўдня. Прытаміліся, прыселі, раптам чуюць, спявае нехта. Прыслухаўся першы. «Хэй, відаць, жаўранак». «Не, — кажа другі, — гэта лес шуміць». А трэці прыпаў вухам да зямлі і прашаптаў: «Ды гэта ж зямля наша спявае». Добры вечар табе, пане гаспадару, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. Застилайте столы, усе, сколько маем, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. Дай кладите калачи, святое пшеницы, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. Ай, пришли к нам же три святые гости, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. А першае свято Христова рождение, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. А другое свято, святое Василия, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. А третье свято, святое Крещение, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. Отож, шаноўнае спадарства, песні спетыя напроць лета. Зычым вам той рок правадзіце, другога дачакаці у радасці, весялосці, каб багатымі былі і нас не забывалі. Са святам, сябры, шчодрага вечара і да наступных сустрэч!